Першы дзень лета. Вітаю, шановнае гаспадарства, з вами Аб'ектыў і я, Віталь Бабін. І на пачатак прапаную невялікі анонс сённяшняга выдання. Всех этих майданутых хочу предупредить, что Майдана в Беларуси не будет. Лукашенко не бачыць сярод апанентаў беларускіх Пашыняна і Зяленскага. Сейчас такое время, остаться дома, я думаю, это будет глупо. Перемены, перемены и перемены. У лепшую краю, у лепшую страну, действительно, у страну для жыцця. Найменшы прырост пачатку траўня. У Беларусі 847 новых выпадкаў коронавирусной инфекции. Как-то успокоились немного, но знаю, что больных очень много. Он набрал, сегодня иду навещать своих. З рондалями и тазиками. У Беларуси пачалі отключать горячую воду. В квартирах холодно. Он вот недавно 3 дня с температурой после отключения отопления сидел. Сейчас бабах, вода еще холодная. Не па хлеб ці каўбасу. У вялікіх і малых гарадах Беларусі людзі выстройваюцца ў чэргі па надзею на змены. Працягваецца збор подпісаў за альтэрнатыўных кандыдатаў, як працягваюцца і суды над затрыманымі падчас ранейшых пікетаў. Ірына Дарафійчук. І зноў чарга. Сёння ў Глыбокім, на Віцебшчыне. На плошчы ля выканкаму збіраюць подпісы за вылучэнне Святланы Тихановскай у кандыдата на прэзідэнцтва. Хочется перемен в стране, надоело уже так жить. Чтобы было больше кандидатов и было после кого выбирать. Сейчас такое время, остаться дома, я думаю, это будет глупо. Тых, хто збіраў подпісы ў выходныя, сёння ўжо караюць. У Віцебску штрафы прысудзілі Олегу Баразне, Эдуарду Плюсніну ды Алексею Саламаненку. Іх затрымалі ўчора яшчэ перад пікетам. Они сказали, что плакат с надписью «Свобода Тихановскому» незаконен. То есть это уже получается мое именно, как-то там в протоколе написано, выражение, публичное выражение моих личных и иных интересов. У Менску ў суде Цэнтральнага раёну па 15 сотняў арышту прысудзілі затрыманым учора Дзянісу Урбановичу і Максиму Вінярскаму. Такое ж пакаранне атрымаў Мікола Статкевіч у суде Ленінскага раёну сталіцы. Миколай был осуджен до 15 суток административного арешту, нібито за организацию и удел у несанкціонованим массовым мероприемстве, яким зараз уже стали, оказывается, перадвыборчыя пикеты по сбору подписаў за вылучэнне кандидатов. Паводле праваабаронцаў вясны, цягам выходных па ўсёй краіне затрымалі не менш за паўсотні актывістаў. Але суды працягваюцца і за ранейшыя акцыі. У Новополацку 4 удзельнікаў сустрэчы з Сергеем Тихановскім 29 красавіка суддзя Зинаида Балаболова пакарала штрафамі агулам на амаль 1000 рублёў. Я пришла тогда сказать на площадь, что и так маленькие зарплаты. У нас маленькие несовершеннолетние дети. Нам и так жить сложно. И вот это за то, что ты говоришь об этом и кричишь «караул», как спастись, как прожить, за вот это ты получаешь еще 10 базовых. Самога Сергея Тихановскага, затрыманага ў пятніцу, праваабаронцы патрабуюць неадкладна вызваліць. Праваабарончы цэнтр «Вясна» прызнаў блогера палітвязнем. Святлана Тихановская ў тэлеграм-канале «Страна для жизни» апублікавала адкрыты ліст пра затрыманне мужа, а таксама абвінаваціла дзяржаўнае тэлебачанне ў хлусні і паведаміла, што накіравала заявы наконт парушэнняў у ЦВК. 2 заявы пра парушэнне ў Цэнтральную выбарчую камісію падаў і Віталь Рымашэўскі. Заява зроблена і ў Цэнтральную выбарчую камісію, а таксама ў Генеральную прокуратуру Республікі Беларусь сёння наш будзе пададзена і ў МВД. Мы патрабуем не толькі вызваліць Сергея і ўсіх, хто быў затрыманы за гэтыя дні, але таксама і пакараць тых, хто ствараў гэтую правакацыю, хто парушаў права на свабодныя і справядлівыя выбары. Са словаў Рымашэўскага, праз інтэрнэт пад заявамі ў ЦВК цягам сотняў падпісаліся больш як 1500 чалавек. Сваю заяву ў ЦВК падаў і патэнцыйны кандыдат на прэзідэнцтва Віктор Бабарыка. На выходных мы опубликовали декларацию о честных выборах, и уже сегодня я отнес заявление о фактах многочисленных нарушений, которые произошли за начальный период избирательной кампании, в Центральную избирательную комиссию. У пераліку парушэнняў і выпадкі прымусу падпісвацца за дзейнага кіраўніка краіны і абразы Александрам Лукашэнкам прэтэндэнтаў у кандыдаты. Калі парушэнне пацвердзіцца, Бабарыка просіць зняць Лукашэнку з выбараў. Адрэагаваўшы на дэкларацыю, адвакат Сергей Зікрацкі паабяцаў юрыдычнае падтрыманне тых, на каго будуць ціснуць падчас выбарчай кампаніі. Калі кожны з нас будзе казаць аб тым, што адбываецца, калі кожны з нас будзе змагацца за свае правы, то ёсць шанс, што гэтыя выбары пройдуць свабодна.
Акцыю прававой дапамогі Сергей Зікрацкі плануе праводзіць да канца жніўня. Ірына Дарафейчук, Белсат. Александр Лукашенко адрэагаваў на пікеты для збору подпісаў, якія перараслі ў стыхійныя пратэсты. Мы ведаем, адкуль дзьмуюць вятры. Майдану ў Беларусі не будзе, заявіў кіраўнік Беларусі падчас сустрэчы са старшынём КДБ Валерыем Вакульчыкам. Мы знаем цели, которые преследуют тут отдельные ветродуи. Эти цели нам ясны. Устроить нам майданчик в преддверии президентских выборов или в день президентских выборов. Ну как получится у них. Так они планировали. Хочу вот на этой встрече вас предупредить и всех, кто нас услышит. Всех этих майданутых хочу предупредить, что Майдана в Беларуси не будет. Са справаздачаю да кіраўніка краіны Валерый Вакульчык прыйшоў пасля пратэставых выходных. Людзі па ўсёй Беларусі станавіліся ў чэргі, каб падпісацца за апанентаў Александра Лукашэнкі на выбарах. Яны патрабуюць пераменаў у краіне. На падзеі апошніх дзён рэагуе і дзяржаўнае тэлебачанне. У эфіры тэлеканалу «Беларусь-1» паказалі новае відэа градзенскага інцыдэнту з удзелам Сергея Ціханаўскага, у выніку якога нібыта пацярпелі міліцыянты. Журналісты нашай інтэрнэт-старонкі заўважылі на новых кадрах цікавыя дэталі. Гэтак на відэа можна заўважыць, пакуль людзі спрабуюць адцясніць міліцыянтаў да Ціханаўскага, блогер быў да іх на адлегласці выцягнутой рукі. Адначасова відаць, што падчас гэтай штурханіны ззаду да міліцыянта прабіваецца невядомы ў зялёнай курцы, які, імаверна, і пацягнуў сілавіка на зямлю. Паводле стану на 15:30 панядзелка новы сюжэт на «Беларусь-1» набраў 20 000 праглядаў, 2000 дыслайкаў і сотні адмоўных каментароў на адрас журналістаў дзяржаўнага БТ. У Беларусі амаль 43,5 тысячы заражаных коронавірусам. У спісе ахвяраў 240 чалавек. Так гучыць афіцыйная статыстыка распаўсюду ковіду-19. Аднак колькі канкрэтна хворых налічваецца ў тым ці іншым рэгіёне краіны, чыноўнікі ад Міністэрства аховы здароўя ў сцяжні паведамляюць. Анастасія Русецкая падрабязней. Жыхарам Беларусі не даюць дэталёвай інфармацыі адносна распаўсюду ковіду-19 па рэгіёнах. Тым самым у краіне парушаюцца правы чалавека. З такім зваротам барысаўскі праваабаронца Олег Мацкевіч звярнуўся ў Арганізацыю Аб'яднаных Нацыяў. Калі б, скажем, барысаўчане дакладна ведалі эпідэміялагічную сітуацыю, магчыма, іх паводзіны былі б крыху іншыя. Сітуацыя, я разумею, што сітуацыя в агулам па рэспубліцы, яна даецца, але сітуацыя па раёнах, она можа быць рознай. Паводле афіцыйнай статыстыкі, каронавірусам у нашай краіне заразіліся амаль 43,5 тысячы. 240 чалавек памерлі. Новых выпадкаў інфекцыі за апошнія сотні ў Беларусі зарэгістравалі 847. Гэта найменшы прырост з 5 траўня. Ці сочаць беларусы за лічбамі і як уплывае эпідэмія на іхнае жыццё? Успокоились немного, но знаю, что больных очень много. Он набрал, сегодня иду навещать своих. Многие, которые ездили в Россию, зарабатывали, то есть, естественно, семьи остались без заработка, многие, в связи, что граница закрыта. У меня, например, муж работает в России, и он сюда к нам приехать не может, потому что мы уже не видим, то есть 3 месяца он не видит ребенка. Сын заболел, ему сделали операцию, и во время этой пандемии его выписали из больницы, потому что закрыли на изоляцию там всех. И вот теперь он находится дома, надо делать повторную операцию, плановую, и никто его нигде не берет. Тым часам Жыровіцкі манастыр зняў каранцін, уведзены ў красавіку праз каронавірус. Пры гэтым наведнікаў заклікаюць для прафілактыкі заражэння захоўваць сацыяльнае дыстанцыяванне, асабістую гігіену і рэспіраторны этыкет. Беларускія перавознікі часткова аднавілі аўтобусныя рэйсы ў Польшчу. З Менску і горадні можна даехаць у Беласток, Варшаву і Гданьск. Пасажыры на мяжы павінныя быць у масках. Авіярэйсы паміж сталіцамі краінаў-суседак пакуль не плануюцца. У той жа час польская авіякампанія «Лёт» аднаўляе авіязносіны ўнутры краіны. Перспектывы міжнародных палётаў стануць больш акрэсленымі пасля 15 чэрвеня, калі Польшча пачне адкрываць межы. Спадзяюся, ўсё гэта хутка скончыцца і вернуцца нармальныя рэйсы. Раз в раку есть День детского часа. День обороны детей раз на год. Таму мы выправіліся на экскурсію з дзецьмі і не хвалюем пра ўсё гэта. У Арменіі каронавірусам заразіўся прэм'ер-міністр Нікол Пашынян. Пра гэта ён абвесціў на старонцы ў Фэйсбуку. Цяпер Пашынян будзе працаваць з дому.
У мяне не было сімптомаў, але паколькі былі планы наведаць вайсковыя часткі, я вырашыў здаць тэст. У Расіі эпідэмія каронавіруса стала выклікам для працоўнага рынку. Пасля ўвядзення напрыканцы сакавіка рэжыму самаізаляцыі амаль 10% расейцаў страцілі працу. У 40% скараціўся заробак. Анастасія Русецкая, Белсат. Правёў за кратамі ў Беларусі амаль год. Цяпер яго чакае дэпартацыя, нават магчымыя катаванні на радзіме. Менскі гарадскі суд у закрытым рэжыме вынес рашэнне выслаць грамадзяніна Турцыі. Курд з нацыянальнасці ён прасіў палітычнага прытулку ў нашай краіне. Аднак беларуская феміда стала на іншы бок. Ярослав Стешк. Курда з нацыянальнасці, турка з грамадзянства Хіджры Мамаша сёння прывезлі ў Менскі гарадскі суд, але так, каб з ім не маглі пабачыцца праваабаронцы і журналісты. Суддзя Анастасія Попок без юрыдычнага тлумачэння зрабіла працэс закрытым. Абскарджвалася рашэнне Генеральнай пракуратуры. Згодна з гэтым рашэннем яго павінны выдаць в Турцыю для крымінальнага пераследу, што ён там нібыта здзяйсняў нейкія дзеянні, якія ўплывалі на тэрытарыяльны падзел Турцыі. Гэта гучыць так, хаця в беларускім заканадаўстве нават няма такіх артыкулаў. Хіджры Мамашу 27 гадоў, а 9 гадоў таму ў Стамбуле ён удзельнічаў у мірных акцыях пратэсту у абарону правоў курдаў. Ад пераследу турэцкіх спецслужбаў уцёк у Ірак, а адтуль спрабаваў перабрацца ў Сербію транзітам праз Арменію і Беларусь. З падробленымі армянскімі дакументамі яго і ўзялі ў Менскім аэрапорце. Мамаш папрасіў міжнароднай абароны. Турэцкія ўлады абвінавачваюць яго ў замаху на тэрытарыяльную цэласнасць дзяржавы як чальца працоўнай партыі Курдыстану, абвешчанай тэрарыстычнай арганізацыяй. Але Мамаш настойвае, што дзейнічаў выключна законна і як актывіст парламенцкай дэмакратычнай партыі народаў. Гэта законная парламенцкая партыя, куды ўваходзяць прадстаўнікі турэцкіх меншасцяў. Супраць гэтай партыі прымяняюцца рэпрэсіі, прычым не толькі на дзяржаўным узроўні, ёсць і тытушкі, як бы мы казалі, якія ў 16 годзе, напрыклад, атакавалі некаторыя офісы гэтай партыі. І цяпер шмат даволі прадстаўнікоў гэтай партыі знаходзяцца за кратамі. Яўген Красулін прыгадвае, што абвешчаная ў Турцыі буйная каронавірусная амністыя не датычыла вязняў з дэмакратычнай партыі народаў. Агулам сітуацыя з курдскай меншасцю вельмі складаная. Каля 40 мільёнаў чалавек падзеленыя між Турцыяй, Сірыяй ды Іракам. З 19 стагоддзя змагаюцца за права на самавызначэнне і нацыянальную ідэнтычнасць. Далёка не ўсе арганізацыі курдскага руху мірныя палітычныя партыі, але далёка не ўсе ўзброеныя тэрарысты. А быць курдам у Турцыі насамрэч цяжка. Да 90-х гадоў проста была забарона на ўжыванне курдскай мовы, што, скажем, у публічнай прасторы, што паміж асобамі ў зносінах. Зараз няма адукацыі на курдскай мове, у школах гэта забаронена. Ёсць толькі шэраг прыватных школаў асобных, якія выкладаюць па-курдску. Ну і такія асобныя курсы ва універсітэтах, што, канечне, вельмі недастаткова. Прэса абмежавана, жорстка абмежавана. Камітэт правоў чалавека ААН папрасіў беларускія ўлады не высылаць Хіджры Мамаша да высвятлення ўсіх абставінаў справы, але рашэнне застаецца за беларускімі судовымі органамі. У выпадку выдачы в Турцыі ему пагражаюць катаванне у сувязі з яго палітычнай погляду, з яго нацыянальнай прыналежнасцю, і таму, канешне, такія паводзіны з боку беларускага суду падаюцца вельмі неадэкватнымі. Праваабаронцы з Human Constanta стварылі петыцыю да кіраўніка дзяржавы с просьбай не выдаваць Хіджры Мамаша Турцыі. Пасля сённяшняга рашэння Менгарсуда у Мамаша застаецца толькі магчымасць падаць апеляцыю ў Верхоўны суд цягам 10 дзён. Ярослав Стешек, Белсат. 75 гарадоў США ахопленыя пратэставым агнём. Закалоты праз забойства паліцыянтамі афраамерыканца не сціхаюць ужо тыдзень. Прэзідэнт Дональд Трамп нават мусіў спусціцца на некаторы час у бункер. Пацярпеў і помнік Тадэушу Касцюшку. Падрабязней Эдуард Жолуд. Больш за 4000 затрыманых у ЗША падчас закалотаў. Гэткія звесткі падае Associated Press.
і больш за 10 загінулых. Дэманстрацыі пачаліся 26 траўня ў Мінеапалісе. Прычынаю сталася смерць афраамерыканца Джорджа Флойда. Ён памёр пасля таго, як падчас затрымання паліцыянт прыціскаў ягоную шыю каленам больш за 8 хвілінаў. Мы пратэстуем дзеля памяці пра Джорджа Флойда. Калі мы не падаму свайго голасу, гэта будзе працягвацца зноў і зноў. Людзі будуць расчараваныя. Вельмі важна, што я тут. Я тут праз вялікую несправядлівасць, якая адбываецца навокал. Паліцыя забівае нявінных чорных людзей без усялякай прычыны. Калі мы нічога не зробім, то гэта будзе працягвацца. Паліцыянт, які затрымліваў Флойда, пад вартаю, аднак пратэстоўцы надалей патрабуюць справядлівасці і празрыстага расследавання здарэння. Абрабаваныя крамы, падпаленыя аўто і будынкі. Шмат дзе пратэсты перарастаюць у марадзёрства і пагромы. Губернатары Тэхасу і Вірджыніі ўвялі надзвычайнае становішча. На дапамогу паліцыі выклікалі нацыянальную гвардыю. Паводле Дональда Трампа, частка адказнасці за гвалт ляжыць на радыкальных левых групоўках. Прэзідэнт ЗША заявіў, што рух Антыфа трэба ўлучыць у спіс тэрарыстычных. Эдуард Жолуд, Белсат. Лета гарачы час, аднак менавіта ў гэтую пару беларусам даводзіцца некалькі тыдняў жыць без гарачай вады. Сёлета не выключэнне. Незважаючы на пандэмію, чыноўнікі не захацелі перанесці планавага адключэння хаця б на восень. Тацяна Уласенка. Алена жыве на вуліцы Талбухіна ў Менску. Гарачую ваду тут маюць адключыць 9 чэрвеня. Да 14-дзённага ледніковага перыяду ў кватэры рыхтуюцца грунтоўна, бо сям'я папоўнілася маленькім Нілам. 4 человека семья, 2 взрослых мужчины, 1 уже почти взрослый, бесконечные тазики и кастрюли. Самые большие. Без гарачай вады гігіенічныя працэдуры з немаўляці выконваць складаней. Холодно, в квартирах холодно. Вот недавно 3 дня с температурой после отключения отопления сидел. Сейчас бабах, вода еще холодная. Паводле ранейшага плану адключэнне гарачай вады ў Менску сёлета меліся распачаць 11 траўня. Але праз эпідэмію каранавіруса, каб была магчымасць захоўваць гігіену, намеснік міністра ЖКГ рэкамендаваў уладам перанесці гэтыя тэрміны на верасень. Мы будем рекомендовать о том, чтобы не с 11 мая начали отключать, а перенесли майские отключения на более поздний срок, например, на сентябрь. А ў выніку перанеслі нязначна, усяго на 3 тыдні. Честно говоря, я против. Во время такого коронавируса лучше бы не отключали. В данный период времени я не вижу возможность сходить в бассейн или в сауну или еще куда-то. Мы переехали, у нас газовый котел, у нас не отключают. Тяжело, конечно. Чтобы помыться, это целая история, да. Это кастрюли, ведра, тазики. Дырэктар першага ў Менску прыватнага ЖЭСу тлумачыць, што абагрэў вады індывідуальнымі катламі пазбавіў бы праблемы з адключэннем, а таксама значна б зменшыў выдаткі ў кватэрах. Аднак улады не гатовыя сёння адысці ад цэнтралізаванай гарадской сістэмы ацяплення. Система, которая существует в Беларуси, это еще со времен Советского Союза. Тогда считалось это выгодно, когда централизованная система, когда все получают в одинаковых условиях и горячую воду, и отопление. Было это оправдано. Насколько это сейчас оправдано, не знаю. Яшчэ ў 2017 годзе кіраўнік краіны прасіў энергетыкаў абгрунтаваць кошты на цеплазабеспячэнне і патрабаваў шукаць рэзервы для эканоміі. Што датычыць скарачэння тэрмінаў прафілактычных працаў цепласетак, размова пра гэта вядзецца не 1 год. І вось нарэшце Савет міністраў зацвердзіў змены. З 2021 года перапынак у падаванні гарачай вады будзе складаць не 14, а 13 дзён. То бок урад Беларусі падараваў нам толькі 1 дадатковы дзень з гарачай вадой. Гаворкі пра тое, каб цалкам адмовіцца ад адключэння, пакуль не вядзецца. Тацяна Уласенка, Белсат. Сёння ў шмат якіх краінах свету адзначаюць міжнародны дзень абароны дзяцей. Паводле звестак нацыянальнага статыстычнага камітэту, у Беларусі жывуць больш за 1 мільён 860 тысяч грамадзянаў векам да 18 гадоў. З нагоды гэтага дня Белсат запытаў магілёўцаў, што самае важнае для дзіцяці і без чаго не можа быць шчаслівага дзяцінства. Если есть семья, то будет все остальное. Самое главное, мне кажется, это понимание родителей. В детстве для меня самое важное было друзья. На родителей я особо не смотрел, но сейчас понимаю, что надо смотреть. Я сама мама и, знаю, как это помогать ребенку, поддерживать его, быть всегда рядом, даже несмотря на то, что у меня ребенок совсем маленький. Свобода надо для детей самое.
чтобы их самое не унижали, не самое. Ну, короче говоря, они должны сами для себя что-то думать и искать самое. А что детям? Компьютеры, телефоны, учеба на потом. А для родителей это прежде всего здоровье деток. Самое главное. Здоровье должны быть, любимые. Ну, наверное, самое главное. Без этого точно не будет все хорошо. Когда ребенка любят, и он здоров, это самые главные аспекты, наверное. Это все, с этого складывается все остальное. Поэтому любите своих детей, и у них обязательно все получится. На гэтым ставім кропку. У панядзелкавым выданні аб'ектыву больш інфармацыі шукайце на нашай інтэрнэт-старонцы. А я зычу спадарству добрага вечара і развітваюся да наступных эфіраў.